Добрый день. Мяне зваць Тарас Тарналіцкі, я ў эфіры Еўрарадыё. Вітаю ўсіх гледачоў і слухачоў нашага YouTube канала і нашага аккаунту на SoundCloud. Мы зараз будзем размаўляць о пытаннях палітыкі і о пытаннях палітыкі ў сферы культуры. Тым больш, што ёсць добрая нагода у канцы жніўня, у пачатку жніўня адбылася канферэнцыя «Новая Беларусь», якая істотна змяніла склад аб'яднанага пераходнага кабінета. Там з'явілася шмат новых пасад. Асабліва, мне падалося, змяніўся напрамак у напрамку сферы культуры, а адраджэння з'явілася два новых намесніка, прадстаўніка, зараз дакладна прачытаю, па адраджэнні. Гэта намеснік па культуры і намеснік па навуцы. Вось у нас сёння намесніца па культуры Ірына Каціловіч. Ірына, вітаю. Прывітанне, дзякую за запрашэнне. Спадзяюся, што ты правядзеш такую небесстароннюю улічваючы, як шмат гадоў мы з табой ведаем. Конечно, мы з табой добра вядомыя, таму будзе, я думаю, добрая і цікавая размова. Але перад пачаткам я просто нагадаю, што калі вы нас глядзіце не праз YouTube, а глядзіце, напрыклад, праз стрым, ці праз тэлебачанне, праз спадарожнік, нас можна таксама падключыць. Для гэтага вам трэба зайсці ў апісанні да гэтага відэа і знайсці ўсе настройкі. Таксама нас можна глядзець і праз браузер. Ёсць платформа «Беларусь Tomorrow». Трэба увесці проста ў пошукавік назву сайта bt.media і глядзець нашы ўсе стрымы і размовы кожны дзень і раіць сам прагляд сваім сваякам і знаёмым, калі ім гэта бяспечна. А мы зараз пачынаем размову, і паколькі гэта твоя першая пасада ў якасці кіраўніцы, то бок Ірына... адказная за напрамак. Так. Увогуле, але раней ты працавала ў большасці журналісцкай на Белсаце, у газеце «Звязда», супрацоўнічала таксама са «Свабодай», радыё «Свабоды». Чаму ўсё ж такі ты пераарыентавалася вось на іншы бок не чалавека, які пытае, а чалавек, які нешта робіць? А чалавек, які адказвае. Так, у тым ліку. Я ж таксама займалася культурніцкім менеджментам і працягваю займацца. Я думаю, што гэта такая праслойка паміж журналістыкай і маёй сённяшняй пазіцыяй. Для мяне гэта не пераход у палітыку, гэта было б, напэўна, гучна. Гучная назва для таго, што адбылося. Для мяне гэта працяг займацца тым, чым я займалася, то бок займацца інтарэсамі культуры. Просто цяпер у мяне іншыя інструменты, іншыя спосабы, іншы, напэўна, трошечку маштаб. І вось гэтым усім трэба неяк авалодаць, навучыцца з гэтым працаваць і дзейнічаць. Таму я б не сказала, што шмат што змянілася. Можа быць, змяніўся кантэкст, але не змяніўся мой асноўны інтарэс. А ўвогуле, калі ты прымала рашэнне, што трэба ўваходзіць у склад АПК, якая была ўсё ж такі для цябе асноўная матывацыя? То бок гэта таксама працяг дзейнасці ў сферы арт-менеджменту, але ў нейкім іншым выкананні ці што? Так, менавіта. Калі мяне запрасілі, я падумала, што гэта будзе дадатковай магчымасцю для таго, каб займацца культурай. Дадатковым можа быць чэлленджам таксама, таму што я б схлусіла, калі б сказала, што ведаю, як вырашыць пэўныя праблемы, альбо куды накіраваць гэтую працу, куды накіраваць супольнасць, калі можна так сказаць, калі я маю права так казаць. Але я маю пэўнае бачанне і падумала, што яно будзе дастаткова карысным і дарэчным. Таму я спрабую.
Я перад працягам яшчэ раз нагадаю, што нас можна не толькі глядзець, но і каментаваць гэты стрым, таму калі у вас ёсць пытанне да Ірэны, пішыце, калі ласка, іх калі гэта для вас бяспечна, безумоўна, у каментарах да гэтага стрыма. Самае цікавае, я задам Ірэне пытанне. Я б хацеў зараз трошкі адысці ад таго, што вось мы абмяркоўвалі, і запытаць больш надзённае з улікам таго, што зараз у сферы як бы дзейнасці дэмакратычных сілаў адбываецца вельмі шмат скандалаў, у тым ліку звязаных з дзейнасцю спецслужбаў. Вось, напрыклад, там літаральна ў мінулы выходны было прагучала абвінавачванне ад прадстаўніцы КР Ольгі Карпушонак у адрас Паўла Латушкі, і тут знікаюць былы прадстаўнік НАУ Анатоль Котаў, ніхто его не можа знайсці. Для цябе вось гэтае пытанне бяспекі, як ты яго вырашала, ці стала для цябе гэта такім цяжарам у тым сэнсе, што трэба не толькі вырашаць гэтае пытанне, але неяк сябе спрабаваць абезапасіць, зрабіць прастору, калі б на цябе хтосьці звонку не пачаў ціснуць. Я хочу сказать, что это было, конечно, одним крытэрам, калі я разглядала прапанову далучыцца да такой працы. Мне здаецца, што спецслужбы робяць дастаткова, каб ствараць гэтае ўражанне небяспекі агульнай над тымі, хто працягвае працу за мяжой у беларускім пытанні. Адпаведна, я адчуваю гэтую пагрозу патэнцыйную, але мы таксама у нашай камандзе працуем над тым, каб быць гатовымі змагацца, прынамсі супрацьстаяць драконам. У гэтай працы ўвогуле табе дапамагае журналісцкі досвед, ці ён наадварот ён супярэчыць тым установкам, які ў цябе раней былі? Абсолютно дапамагае. Я могу сказаць, што ўвесь мой досвед абсолютно дапамагае, і сённяшняя вось гэтая праца, пазіцыя, гэта ў пэўным сэнсе лагічны, можа быць, не лагічны, але дарэчны працяг для таго, што я рабіла раней. Як журналістка, культурніцкая, перадусім журналістка, я па сутнасці вывучала гэтую сферу, яе праблемы. Я дастаткова добра ведаю. Канешне, калі я пачала сваю працу у прадстаўніцтве па нацыянальным адраджэнні, я пачала таксама размаўляць з прадстаўнікамі супольнасці з розных сфераў. Адзінае, што не з кіно, бо кіно я дастаткова добра ведаю, магу, напэўна, палягацца на сваю экспертызу тут. Але я размаўляла з прадстаўнікамі розных відаў мастацтва і працягваю гэты працэс, працягваю размаўляць, каб разумець гэтую сферу лепш, але магу сказаць, што гады журналістыкі мне вось як бы разуменне патрэба, разуменне беларускага характару беларускай культуры, магчыма, нават пэўных праблемаў вось абсалютна дало, паспрыяла таму, каб я ў гэтым больш-менш разбіралася, і для мяне гэта зараз галоўны дапаможнік, напэўна. Я думаю, што без гэтага досведу мяне б папросту не запрасілі. А вось цікава, насамрэч, я разумею, што у цябе вялікі, канешне, досвед працы з кінематаграфістамі, беларускімі кінематаграфістамі. Ты вось уходзіш у борт беларускай незалежнай кінаакадэміі, ты з'яўляешься разам са мной сустваральніцай прэміі «Чырвоны верас», плюс яшчэ журналісцкі бэкграунд і бэкграунд кінакрытыкіні. Ці можна так назваць? Можна сказаць, кінакрытыца, так. Кінакрытыца. Я шукала гэты фемінітыў з мовнікамі і знайшла. Цудоўна. Вось больш-менш, мне падаецца, з праблемамі кінематаграфістаў зразумела, гэта мне падаецца, што некая інтэграванасць у еўрапейскі, перадусім, інстытуцыі, як Еўраімейдж, тыя інстытуцыі, якія дапамагаюць праводзіць здымкі і становяцца партнёрамі капрадуцыйнымі. Плюс яшчэ, канешне, пошук грошай. А як вось казаць пра іншыя напрамкі культуры, вось там літаратура, скульптура, выяўленчае мастацтва, фотаздымкі, якія у іх патрэбы у дзеячоў, прадстаўнікоў дзеячоў вось гэтых напрамкаў, як табе падаецца, калі такімі агульнымі мазкамі размаўляць, што іх зараз турбуе, якія перад імі стаяць выклікі?
Ну, калі ў іх спытаць, я думаю, абсолютная большасць, 80% скажа, што гэта пытанне фінансавання, пошуку сродкаў. Сёння найбольш актуальная праблема. Мы не толькі кінематографісты, мы ўсе знаходзімся без падтрымання сваёй дзяржавы. Па сутнасці, вось за нашай спінай яна не стаіць, як наша інфраструктура, як наша індустрыя, як наша міністэрства культуры, як бюджэту, які мы таксама укладаліся сваімі падаткамі. Таму пытанне, дзе знайсці сродкі на тое, каб культурніцкія аб'екты, ініцыятывы, праекты паўставалі, яно самае галоўнае. І гэта адчуваецца таксама ў маіх размовах з калегамі. Магчыма, у кінематографістаў тут нават горшае становішча, таму што беларускае кіно не мае не тое, што сістэмнага падтрымання няма нідзе. Ніводная сённяшняя праграма падтрымання беларускай культуры, а іх і так раз-два, можна пералічыць на пальцах, не падыходзіць, не можа быць стасавана да кіно проста з прычынаў, па-перша, абмежаваных бюджэтаў. Калі мы, напрыклад, бярем ArtPower, гэта 60 000 евро топ, што складана кладзецца на кіно, толькі можа быць на нейкі адзін з этапаў. Ну і на практыцы мы бачым, што кіно не знайшло свайго падтрымання, кіно як мастацтва, менавіта якое разлічана на кінатэатральны пракат, не знайшло свайго падтрымання ў гэтай праграме. І гэта як бы не прэтэнзія да праграмы, хаця я ўпэўнена, што у пэўным сэнсе пэўныя этапы паўстання фільмаў у межах ArtPower можна падтрымаць. А праблема хутчэй проста вось у тых умовах, якія ў нас паўсталі. Кіно гэта самае дарагое мастацтва, і таму яно сёння у найгоршым, не пабаюся гэта сказаць, сапраўды ў найгоршым становішчы. Сёння беларускія кінематографісты знаходзяць сродкі толькі як частка нейкай міжнароднай каманды, што таксама вельмі рызыкоўная сітуацыя, таму што стварае такую прастору для таго, каб губляць частку сваіх правоў, аўтарскіх правоў на свой жа праект, свой жа прадукт. Таму калі падсумоўваць, фінансаванне гэта галоўная праблема. Калі казаць пра маё бачанне, таксама ёсць шэраг такіх сістэмных, можа быць, не праблем, але выклікаў. Увогуле не хочацца казаць, як бы рабіць акцэнт на праблемах, гэта значыцца, што вось все-таки сыходзіць з той пазіцыі, што мы тут выжываем, увесь час вырашаем праблемы, але не ствараем. Як табе падаецца, мы выжываем все ж таки ці не? Мы выжываем. Я думаю, што это все-таки дарэчна можа быць акрэсліванне сітуацыі, акрэсліванне нашага становішча, але можа быць, і ёсць сэнс у тым, каб все-таки рабіць акцэнт на стваральным патэнцыяле гэтага. Таму што калі я размаўляю, калі я гляджу на нашых калегаў з кам'юніці культурніцкага, неважна, такі кіна-кам'юніці, гэта выяўленчае мастацтва, я бачу, што яны, па-перша, застаюцца ў гэтым усім, што яны робяць тое, што любяць, што яны робяць гэта ў тых умовах, а не ў іншых, і што яны робяць сапраўды крутыя штукі. Мы бачым толькі вось за апошні тыдзень я бачыла інтэрв'ю з Настасіяй Рыдлеўскай у выданні «Польскім высокія абцасы» і бачыла канву у польскім Вог. І гэта вось тыя прыклады, калі мы бачым, што беларускае мастацтва, беларуская культура і беларускія творцы сапраўды на тым узроўні, які знаходзяць водгук не толькі сярод сваіх праз, быццам бы, агульнакультурніцкія коды, а яны знаходзяць водгук, таму што яны проста ствараюць круты прадукт. Таму, бачачы гэта, мне неяк крыўдна сыходзіць з пазіцыі праблемаў. Мне хочацца сказаць, перадусім, прынамсі рабіць такі акцэнт на стваральны патэнцыял, які ўсе мы маем. Вось я назваў нашу сённяшнюю размову, назву стрыма, гэта магчымасць сістэмнай дапамогі беларускай культуры у эміграцыі. Як табе падаецца, мы ўжо неяк вызначыліся з тым, што трэба сапраўды дапамагаць, але ці магчыма
дапамагаць з эміграцыяй і наколькі гэта табе падаецца эфектыўнай будзе працай ва умовах, у наших сённяшніх умовах, калі ёсць адсутнасць і фінансаў і рэсурсаў, на чым варта, напэўна, на якіх напрамках ці практыках засяродзіцца, каб рабіць гэта досыць эфектыўна? Ну, калі мы кажам пра сістэмную падтрымку, мы маем на ўвазе, што гэта падтрымка сапраўды уяўляе сабой сістэму, то бок розныя крыніцы падтрымання. Калі мы кажам пра дзяржаўную падтрымку, ну вось ёсць дзяржаўны бюджэт, і ён, значыцца, размяркоўваецца нейкім чынам на культуру паводле бачання досыць ідэалагізаванага Міністэрства культуры. Калі мы кажам пра нашы сённяшнія умовы, мы не тое каб вымушаны, але і самыя умовы дыктуюць сапраўды разбудоўваць гэта як сістэму розных крыніцаў. І тут я маю на ўвазе і падтрыманне з боку партнёраў, нейкае сістэмнае падтрыманне з боку Еўразвязу, як мы ўжо бачым на прыкладзе Art Power і іншых ініцыятываў, іншых праграм. Гэта таксама падтрыманне у выглядзе калабарацыі, то бок мы кажам пра спосаб працы, што трэба трошачку, не трэба, гэта ўжо адбываецца вельмі натуральным чынам, таму што вялікая колькасць творцаў з'ехала ў міграцыю, і яны натуральным чынам знаходзяць вось гэтай калабарацыі, выбудоўваюць гэтыя сувязі, і адпаведна праз такі падыход паўстаюць новыя праекты. Гэта таксама можна назваць сістэмным падтрыманнем проста ў спосабе дзеяння. Мы кажам таксама пра камерцыйныя праекты. Трэба ствараць камерцыйныя праекты, каб культура сама сябе акупала, прынамсі часткова, і на гэтыя грошы магло б паўставаць штосьці яшчэ. Зараз гэта можа быць не вельмі распаўсюджаная практыка, але яна абсалютна заслуговвае ўвагі, на мой погляд. І тут варта казаць таксама пра такую крыніцу падтрымання, як спажыўцоў гэтай культуры. Зараз мы праводзім яму ліхаманку, фестываль кіно і музычнай інтэрпрэтацыі у дворыку ў Варшаве, і паказваем кіно пад жывую музыку, і білеты, якія купляюць спажыўцы, яны ідуць на падтрыманне музея. То бок мы рэалізоўваем праект за кошт спонсарскага падтрымання, а квіткі ідуць на падтрыманне музея Вольнай Беларусі. То бок у такі спосаб можна таксама дзейнічаць, перанакіроўваць нейкія сродкі, і ў такі спосаб таксама звычайны чалавек можа ўдзельнічаць у падтрыманні культуры. Гэта таксама сістэма мецэнацкай, спонсарскай падтрымкі. Чым больш людзей, чым больш беларускага бізнесу будзе ўсведамляць і сваю адказнасць за культуру, якая у сабе нясе ідэнтычнасць беларускую, тым больш будзе адпаведнае падтрыманне, і тым больш разбудаваная будзе вось гэтая сістэма, пра якую ты ў мяне пытаеш. Такім чынам, падсумоўваючы, сістэма магчымая. Проста я не маю на ўвазе пад сістэмою, што мы зараз знойдзем адную крыніцу фінансавання і будзем за яе кошт жыць. Такое абсалютна немагчыма. Мы мусім разумець рэаліі, у якіх мы аказаліся, і мусім таксама пад іх падладжвацца. І пад падладжваннем я маю на ўвазе трошачку перабудову ў фарматах працы, супрацы, пошук калабарацыяў, гэта камерцыйныя праекты, і гэта заангажоўванне бізнесменаў, гэта заангажоўванне спажыўцоў культуры у тое, каб сапраўды вось гэтыя каб новыя праекты паўставалі. Ну вось цікава, што ты узгадала якраз немую ліхаманку. Я хацеў якраз запытаць, праект быў рэалізаваны ў межах, я так разумею, АПК ў вашай дзейнасці, так? Ці не? Ці гэта твая ініцыятыва асабіста? Праект, гэта незалежны праект. Скажем так, гэта асобны праект, лепш так назваць, у якога, па-моему, 7 падтрымальнікаў у рознай якасці, у рознай ступені. І прадстаўніцтва па нацыянальным адраджэнні гэта адзін з іх, які у пэўнай якасці падтрымоўвае праект, але адзін з 7. Вось цікава, што я быў на адным паказе, на першым. Ты казала пра тое, што мецэнатам вось гэтага праекту з'яўляецца Мацей Радзівіл, фактычна прадстаўнік роду Радзівіла і уладальнік ці кіраўнік фонду «Тры тромбы». Так. Увогуле, як ты зараз ацэньваеш, наколькі беларускія праекты ў міграцыі і
беларускія праекты, культурныя праекты, якія існуюць на тэрыторыі Беларусі, цікавы бізнесу, які знаходзіцца ў эміграцыі. Ці ўвогуле яны гатовыя падтрымліваць гэта, хаця б не фінансава, но нейкім іншым чынам. Вось, ці былі у цябе там смолтокі, ці нейкія перамовы, што яны кажуць, які ў іх погляд і меркаванне? Я спадзяюся, што зацікаўленыя ў больш шырокай ступені, чым гэта адбываецца цяпер, бо не трэба забываць, што мецэнаты, беларускі бізнес у пэўнай ступені падтрымлівае беларускія праекты. Існуе ініцыятыва клуб беларускіх мецэнатаў, напрыклад, якую зініцыявала Беларуская рада культуры. Людзі, якія зацікаўлены ў падтрыманні беларускай культуры, аб'ядноўваюцца, значыцца, прымаюць умоўна некую колькасць праектаў, выбіраюць, падтрымаюць і потым атрымліваюць справаздачу. То бок гэта існуе. Мацей Радзівіл гэта абсолютна выключная асоба ў гэтым полі, ў тым сэнсе, што ён вельмі метадычна і здаўна з года ў год падтрымлівае беларускую культуру. То бок раней ён ездзіў у Нясвіжскі палац, які па сутнасці, калі б не быў нацыяналізаваны, ён належаў ягонай сям'і. Рабіў падарункі, ён удзельнічаў са сваёй калекцыяй у выставах у Беларусі, а пасля 2020 года ён падтрымлівае беларускую культуру ў эміграцыі. І наколькі я ведаю, за гэтыя гады, апошнія толькі пасля 2020 года, ягоная падтрымка беларускай культуры дасягае ўжо каля 1 мільёна злотых. Гэта досыць істотна. Таму іншых такіх прыкладаў я не ведаю, хаця не сумняваюся, што яны, магчыма, ёсць. Я думаю, што беларускі бізнес зацікаўлены і гатовы. Трэба толькі яму гэта як бы прадаць, данесці. Ну, калі мы кажам пра бізнес, то напрошваецца вось гэтае слова прадаць саму ідэю. Таму я думаю, што тут пытанне аргументацыі і сапраўды нейкіх пітчынгаў. Вось ты якраз раней трошкі ўзгадавала Беларускую раду культуры і іх праект Art Power Беларусь. Яны зараз вось праводзяць другой конкурс, назовем гэта так. Ты уже таксама згадавала, што кінематаграфічныя праекты там былі амаль не прадстаўлены. Я з гэтым цалкам згодны. Я сам спрабаваў зразумець, ці ёсць яны там, ці іх няма. Апынулася ўсё ж такі, што нешта такое, што варта вось паглядзець і што было падтрымана Art Power у першым конкурсе, ну, такіх праектаў не атрымалася. Ну, калі дакладней, кіно па напрамку кіно, конечно. Пракату не падтрыманы. А медыапраекты ў выглядзе відэафарматаў падтрыманы. Ну, YouTube, я меў на увазе менавіта кіно, як тое, што сапраўды паказваюць у пракаце. Ну, мне спадабалася твоя фармулёўка. Я просто хочу зноў жа падкрэсліць, што кіно, як мастацтва кіно, амаль не было падтрымана. Так. Я з гэтым згодзен. Я хацеў бы запытацца, вось такія праекты, як Art Power Беларусь, ёсць меркаванне, у тым ліку сярод майго асяроддзя, можа быць і твайго таксама, нашых супольных знаёмых, што гэта ўсё ж такі такая паліатыўная дапамога, калі як бы мы не можам, у нас недастаткова рэсурсаў, каб падтрымаць, але канкурэнцыя высокая. Хто атрымае, той і атрымае, а хто не атрымае, той будзе казаць, што меня несправядліва там не абралі. У гэтым стане, калі вось узнікае такая палярызацыя паміж прадстаўнікамі, дзеячамі беларускай культуры, якія змагаюцца ўжо там за апошнія гэтыя грошы для рэалізацыі праекту, ці не падаецца табе, што ўсё ж такі гэта стварае глебу для палярызацыі, а не стварае глебу для яднання, нейкай салідарнасці і большай эмпатыі паміж дзеячамі рознымі дзеячамі розных напраўкаў культуры, но якія працуюць на адным культурным полі? Не, я так не лічу. Я лічу, што Art Power робіць сваю частку працы. Наша праца гэта шукаць дадатковыя магчымасці.
Зараз я маю на ўвазе і прадстаўніцтва па нацыянальным адраджэнні, і маю на ўвазе розныя культурніцкія ініцыятывы і арганізацыі за мяжой, якія могуць фандрэйзіць сваімі высілкамі. Я не бачу арт-пауэр ва ўмовах, у якіх мы знаходзімся, як чымсьці палярызуючым. Я бачу гэта як магчымасць вучыцца, як магчымасць рэалізоўваць частку праектаў з тых, якія ў нас ёсць, як таксама паказнік таго, як шмат праектаў мы маем. Гэта вельмі файная выснова, дарэчы. Трэба звяртаць сярод іншага увагу на пазітыўныя знакі. Я помню вынікі першага колу, калі не магу зараз сказаць, які працэнт быў падтрыманы, таму што мяне ўразіла менавіта колькасць праектаў, якія былі пададзены. Паколькі я не мела доступ да гэтых заявак, не магу ацаніць іх якасць. Тым не менш, гэтая колькасць кажа пра тое, што культурніцкае поле досыць разбудаванае, што яно працуе ў розных кірунках, і гэта трэба шанаваць і вельмі цаніць. Наконт таго, што сродкаў арт-пауэр хапае толькі на невялікую частку, гэта выклік нам усім, каб шукаць іншыя сродкі, можа быць, у нечаканых месцах, разбудоўваць нейкія кірункі для фандрэйзінгу, бо наверагодней гэтай магчымасці па фандрэйзінгу мы цалкам не выкарыстоўваем, можа быць, выкарыстоўваем нейкі маленькі працэнт, можа быць 20, можа быць 30% з іх, бо гэта асобная праца, гэта нават асобная прафесія, людзі атрымліваюць грошы за фандрэйзінг у нейкіх арганізацыях, а ў нас фандрэйзераў, гэта досыць новая прафесія для нас. Таму гэта пытанне досведу, гэта пытанне часу таксама таго, што трэба гэтаму прысвячаць высілкі, шукаць гэтыя сродкі, каб праектаў, якія вартыя падтрымання, можна было падтрымаць больш. Вось ты як прадстаўніца, у тым ліку Беларускай незалежнай кінаакадэміі, у вас была і ёсць ініцыятыва па стварэнню дарожнай карты па супрацы беларускіх кінематографістаў, якія знаходзяцца ў эміграцыі, у еўрапейскую прастору. Я так разумею, што працэс яшчэ ідзе. Здам тады правакатыўнае пытанне, чаму он яшчэ не стаў паспяховым, чаму яшчэ не падтрымалі гэтую ініцыятыву еўрапейскія інстытуцыі, можа таму, што ім не цікава беларуская культура ўсё ж такі, ім як бы гэта ўсё далёкае, у іх зараз вайна на першым месцы, нейкія свае асабістыя інтарэсы, і Беларусь ужо, беларуская культура асабіста ім зусім не цікавая. Я дадам, каб удакладніць. Гэта была дарожная мапа па культуры, над якой працавалі розных кірункаў адмыслоўцы ў беларускай культуры, не толькі кіношнікі. І, адпаведна, гэтая дарожная мапа ўключае ў сябе розныя кірункі, прапановы па розных кірунках, якія патрэбы ёсць у фатографаў, якія патрэбы ёсць у захаванні спадчыны, якія патрэбы ёсць у кіношнікаў. І кіношнікі прапісалі папросту сваю частку ў гэта. І, канешне, яна самая дарагая, самая складаная. І нават інстытуцыянальна самая складаная, таму што як атрымліваць грошы на кінапраекты, праз якія інстытуцыі, ці гэта фонд, нейкі беларускі незалежны кіно. Калі гэта фонд, то колькі трэба часу, каб гэты фонд паўстаў? Напэўна, вельмі шмат. Другое, хто будзе дапамагаць у тым, каб гэты фонд паўстаў, таму што гэта вельмі складаная інстытуцыя са сваімі правіламі, законамі, папросту з пункту гледжання менеджмента гэтага. Таму гэта дарожная карта, гэта карта па культуры агулам. А таксама ёсць дарожныя карты па медыа, дарожныя карты па адукацыі, грамадзянскай супольнасці і так далей. Всё гэта штогод прэзентуецца ў Брусэлі на адмысловай сустрэчы, дзе прысутнічаюць таксама прадстаўнікі МЗС, краінаў, чальцоў і развязу. І на аснове гэтых дарожных мапаў, то бок ідэя такая, што беларуская супольнасць сама фарміруе свае запыты, свае патрэбы, перадае іх Еўракамісіі, і Еўракамісія пасля адказвае на гэта падтрыманнем і ў якой ступені падтрыманнем.
І сказаць, што дарожная карта не была паспяховай, нельга, таму што Еўракамісія апошнія гады падтрымлівае беларускую культуру. У канцы мінулага года было абвешчана пра 5 мільёнаў на беларускую культуру. Таму гэта таксама вынік вось працы па дарожных мапах. Мы пакуль сапраўды не бачым вынікаў для беларускага кіно. Але трэба таксама рабіць зніжку на тое, што мы маем справу, па-перша, з такімі выклікамі, якія папросту не апрацаваныя гэтыя трапінкі дарожкі ў Еўракамісіі. Мы сапраўды маем досыць унікальную сітуацыю. У нас няма, за намі няма краіны, мы ў выгнанні. Частка ў падполлі ў краіне. Усё гэта вымагае нейкай выпрацоўкі сістэмы, як да гэтага падыходзіць, як з гэтым даваць рады. Па-другое, мы маем справу з бюрократычнай сістэмай, таму што Еўракамісія, усе рашэнні Еўракамісіі вымагаюць часу, вымагаюць вялікай працы. Таму кожная дарожная мапа, якая штогод прэзентуецца ў Брюсселі, гэта частка гэтай працы. І тыя 5 мільёнаў, якія былі абвешчаныя летась, вось гэта, магчыма, вынік там нейкай 2-гадовай даўніны прэзентацыі, магчыма. Я не ведаю, але іншымі словамі, гэта вынік гадоў працы. Такім чынам мы працягваем гэтую працу. Яе курыруе акурат прадстаўніцтва па нацыянальным адраджэнні. І глядзім, які будзе адказ. Наступная прэзентацыя дарожнай мапы актуальнай будзе ў кастрычніку у Брюсселі. Пасля гэтага мы яшчэ будзем чакаць нейкага адказу, якія будуць па гэтым рашэнні, будуць кансультацыі. І што тычыцца кіно, асобна кіно, яно сапраўды трошачку не пасуе ў сённяшняй, як я ўжо сказала, па-першай, праграмы падтрымкі, па-другое, трошачку выдзяляецца нават у гэтай дарожнай мапе па культуры, таму што, зноў жа, іншыя бюджэты, іншыя выклікі. І мы думаем, як падступіцца з гэтага пункту гледжання да праграмы Creative Europe, якая працуе і з культурай агулам, што для нас, канешне, першы прыярытэт, і таксама з аўдыёвізуальным мастацтвам, то бок у тым ліку з кіно. І, адпаведна, думаем, як паступіцца да Creative Europe, каб у межах Creative Europe мы маглі таксама рэалізоўваць супольна з іншымі краінамі, іншымі партнёрамі ў калабарацыях, у капрадукцыях кінапраекты. Гэта таксама зойме шмат часу. Яшчэ таксама пытаннем, вось мы абмяркоўвалі Беларускую раду культуры і конкурс Art Power, вось яны робяць, даюць гранты, у тым ліку для дзеячоў культуры, якія знаходзяцца на радзіме ў Беларусі. А як тебе падаецца, акрамя вось гэтага відавочнага конкурса, калі людзі могуць атрымліваць грошы на рэалізацыю у Еўрасаюзе, як яшчэ можна дапамагчы беларускім дзеячам культуры, які знаходзяцца ў Беларусі? Праз што? Ці ёсць разуменне там пра нейкія практыкі, ці гэта такая маральная падтрымка, ці як гэта павінна выглядаць? Ты кажаш пра фінансавае падтрыманне, так? Я агулам кажу. Мне падаецца, што пра грошы мы больш-менш паразмаўлялі, а ці ёсць чым яшчэ падтрымаць? Гэта вось пытанне. Мне самому складана сказаць, таму я і так іранізую пра тое, што маральная падтрымка толькі акрамя яшчэ і грошай магчыма. Калі мы кажам пра маральную падтрымку, то я думаю, істотным з'яўляецца захаванне еднасці, па-першае. Я у сваёй працы не раздзяляю беларускую культуру. Беларуская культура — это культура ўнутры Беларусі, культура за мяжой — это ўсё адно. І зноў жа маральная падтрымка ў тым, што і за мяжой, і ўнутры гэта ўсё мае роўназначнае значэнне для нас, для будучыні. Тое, што паўстае, і тое, што захоўваецца таксама, што істотна унутры Беларусі, бо мы не маем доступу да архіваў, мы не маем доступу да пэўных культурніцкіх аб'ектаў, мы не маем доступу, не ведаю, да рэстаўрацыі архітэктурных аб'ектаў і так далей. Але тое, што там захоўваецца, тое, што там паўстае, тое, што там рэфлексуецца, аналізуецца, гэта абсалютна гэтаксама важна, як тое, што ва ўмовах большай свабоды
меньше цэнзуры, магчымасці больш вольна свабодна выказвацца паўстае за мяжой. Вось гэта, напэўна, такі пасыл, які мусіць быць, што мы павінныя, не мы павінныя, але варта было б працаваць неяк супольна, у тым ліку над супольнымі праектамі. Я ведаю, дарэчы, прабач, дадам, што праекты, якія паўстаюць за мяжой, я бачу гэта, што наколькі гэта магчыма, яны стараюцца залучаць калегаў, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі. Нягледзячы на рызыкі, нягледзячы на тое, што гэта значыць пэўную, скажем, большую колькасць целаруху, ўсё-такі важна захоўваць вось гэтую еднасць, кааперацыю паміж намі. Тады, калі вярнуцца да працы АПК, у гэтым напрамку, як ваша каманда, вось ты, Павел Баркоўскі, бачыце стратэгію падтрымкі культуры на бліжэйшае, можа, пяцігоддзе, вось да канца 2030-го. Там, конечно, незразумела, ці будзеце вы працягваць, але пэўныя нейкія напрамкі, магчыма, вы разумееце, вось што гэта можа быць? Першы напрамак, які дыктуе сама гэта структура, то бок яе палітычны характар. Гэта праца на міжнародным узроўні, на палітычным узроўні. Праца па разбудоўванні магчымасцяў, па навязанні кантактаў, па культурніцкай дыпламатыі, па стварэнні калабарацыі і, ў прынцыпе, пашырэнні вядомасці беларусаў і Беларусі як дэмакратычнай краіны суседзям. Асабліва, можа быць, не асабліва, але ў тым ліку тым, дзе культурніцкая дыпламатыя можа быць нават больш дарэчная, чым якія-кольвек палітычныя кантакты. Я кажу тут, напрыклад, пра Украіну. На гэтым этапе мне здаецца, што культурніцкая дыпламатыя і супраца ў сферы культуры альбо, напрыклад, у такіх пытаннях, як працаваць з таталітарным мінулым, як рэфлексаваць на нашу ролю у камунізме, напрыклад, у сталінскія часы, як працаваць з гэтымі траўмамі, як пазбавіцца ад гэтых наступстваў, таму што сёння мы бачым, што Беларусь ёсць абсалютным спадкаемцам тых практыкаў, якія былі напрацаваны ў часы савецкія. Напрыклад, у гэтым мы маглі б супрацоўнічаць з Украінай, такім чынам папросту абменьвацца досведам і завязваць кантакты. І гэта б спрыяла адпаведна нейкаму большаму разбудаванню стасункаў. Я спадзяюся, у бліжэйшай будучыні, калі крызісы мінуць у нашых краінах і ў нашым рэгіёне агулам. Прошу, было твое пытанне. Про стратегію до конца 2030 года у АПК адносна... Такім чынам, першы кірунак – гэта міжнародная дзейнасць, культурніцкая дыпламатыя, завязванне вось гэтых кантактаў, якія могуць быць асновай для добрых рэляцыяў міжнацыянальных. Другі кірунак – гэта праца унутры супольнасці. Я зараз, ты зразумееш, што я зараз у рэжыме, як сказаць, дастаткова, не сказаць too much. Конечно. Таму праца ўнутры супольнасці, над еднасцю, над нейкімі агульнымі мэтамі, над зноў жа нейкай стратэгіяй, таму што калі мы кажам пра адраджэнне, яно ясна, што не робіцца камандай з 2 чалавек ці з 3, не робіцца прадстаўніцтвам па нацыянальным адраджэнні, а робіцца кам'юніці як мага больш шырокім колам людзей. І ў тым ліку спажыўцамі гэтай культуры і носьбітамі ідэнтычнасці. Таму праца ўнутры нашага культурніцкага кам'юніці, якое, я паўтаруся, мяне проста здзіўляе, заварожвае, і я бачу ім вялікі патэнцыял. Наступнае, мне здаецца, стратэгічна важным займацца адукацыяй у сферы культурніцкага менеджменту, прадзюсарства. Гэта тое, што забяспечыць нам больш лагоднае і больш умелае фарміраванне рознага кшталту індустрый у Беларусі ўжо пасля таго, як крызісы мінуць. Я таксама лічу вельмі важным кірунак захавання спадчыны.
асабліва таго, што можа знікнуць неўзабаве, калі гэтым не заняцца вось у бліжэйшыя гады. Я кажу тут пра шырокі спектр таго, што можа быць пакладзена ў вось гэты магчымы архіў, гэта і нашы дакументы, гэта фотадакументы, гэта аб'екты спадчыны, гэта таксама кіно, канешне, якое нелічбаванае і часта папросту рызыкуе знікнуць, гэта вялікая праблема. Гэта аб'екты мастацтва. Ну, то бок, вось усё, што складае па сутнасці нашу спадчыну, на якой мы таксама будуем нашу ідэнтычнасць, нейкія гістарычныя аб'екты. Вось гэта таксама я лічу адным з, ну, па-першае, цікавых, а па-другое, ну, папросту стратэгічна важных кірункаў. Задам тады амаль што напрыканцы такое больш асабістае пытанне. Бачыў у адным з сторыс, што ты распавядала, што пішаш кнігу. Пра што яна і калі выйдзе? Гэта кніга... Ой, Тарас. Добрае пытанне. Гэта кніга, як кажуць, аўтафікшн. Я пішу... Мемуары, ці не? Ну, мемуары мне яшчэ раненька. Ну, так. Ну, паглядзім, конечно. Не, это аўтафікшн. Працоўная назва, якая, конечно, не будзе канчатковай назвай, просто яна задае характар гэтай кнізе. Называецца яна «Меланхолія». Я расказваю пра эміграцыю у Варшаве у часе, калі табе баліць за твою краіну, у часе, калі пачынаецца ваенны канфлікт у тваім рэгіёне, у часе вялікіх маральных і псіхалагічных выклікаў. І па спробах шукаць эмоцыі, калі ты іх, па сутнасці, на фоне такіх вялікіх зрухаў пазбаўлена. І тады ўжо на самом канцы задам пытанне, які у цябе асабістыя мэты адносна працы ў АПК, што будзе знакам таго, што ўсё было недарэбна адносна вось працы, калі прыйдзе неабходнасць там ісці на новую пасаду ці у новы напрамак тваёй кар'еры, што б ты палічыла б вось такім менавіта вельмі важным для сябе азначэннем, што ўсё было не проста так? Ну, я б сказала, я, напэўна, гэтае пытанне, калі сыду з пасады, я задам сваім калегам з культурніцкага кам'юніці. І калі я пачую ад іх станоўчыя водгукі і хаця б пачую, што яны заўважылі мае высілкі, што гэтыя высілкі у тым ліку дапамаглі ім, то гэта і будзе найлепшым адказам на маё пытанне. Я не хачу ацэньваць сваю працу сама, я вот буду кіравацца на сваіх калегаў. Іншых і калегаў, так разумею. Добра, сябры, яшчэ раз нагадваю, што мы сёння размаўлялі з Ирэнай Кацяловіч, журналісткай і намесніцай прадстаўніка па нацыянальным адраджэнні ў пытаннях культуры. Мы абмяркоўвалі тую палітыку, якую будуе аб'яднаны пераходны кабінет на бліжэйшае пяцігоддзе, што трэба рабіць, як падтрымліваць беларускіх дзеячоў у эміграцыі і ў Беларусі. Ірэна, дзякуй вялікі за тое, што прыйшла і тое, што мы смаглі паразмаўляць. Дзякуй табе за запрашэнне. І, сябры, нагадваю, гэта быў наш апошні стрым на сёння. Убачымся заўтра, як звычайна, раніцай. Вось, да сустрэчы.